Новы дзіцячы садок на 200 месцаў адкрыўся ў Оршы. Трохпавярховы будынак узведзены ў маладым густанаселеным мікрараёне Задняпроўе 5 па сучасным праекце. Пад адным дахам размясціліся прасторныя памяшканні для творчасці, трэнажорныя і спартыўныя залы, басейн, медыцынскі блок, кабінет інтэрактыўнага навучання. Для маленькіх жыхароў райцэнтра створаны максімальна камфортныя ўмовы для заняткаў і адпачынку. У гэтым упэўніліся і нашы карэспандэнты. Для жыхароў маладога мікрараёна Задняпроўе 5 доўгачаканая і радасная падзея. Нарэшце адчыніліся дзверы новага дзіцячага садка, за будаўніцтвам якога яны пільна сачылі. Мы очень рады, что у наших детей появилась такая возможность посещать компьютерный класс, бассейн, современные уютные группы, в которых дети будут чувствовать себя как дома. Поэтому сказать, что мы довольны, это ничего не сказать. Мы очень рады. Прасторныя светлыя пакоі, сучасная мэбля і афармленне, новае абсталяванне. Дзіцячы садок пабудаваны з выкарыстаннем самых навейшых матэрыялаў і тэхналогій. Устаноўлена сучасная сістэма вентыляцыі, а таксама вода і цеплазабеспячэння. На будаўніцтва асвоена амаль 6 миллионов рублей. Неоднократно, как к депутату, обращались жители данного микрорайона с просьбой построить детский садик. И вот это дело свершилось. И сегодня гордость и радость каждого из нас мы испытываем и считаем, что дальнейшие наши планы совместно и органов власти, конечно, и депутатского корпуса думать о строительстве школы в данном микрорайоне. За апошнія 2 дзесяткі год гэта першы дзіцячы садок у Оршы, які быў узведзены з нуля. Для аршанцаў гэта сапраўдны падарунак. Аналогичный детский сад построен в городе Глубоком. Он введен в июле этого года. Я думаю, что и в дальнейшем мы будем строить только такие детские садики, где дети будут приходить как к себе домой. На сегодняшний момент у нас строится детский сад в городе Витебске. И, конечно, на следующий год мы посмотрим в одном из районных центров, может, в городе Новополоцке, мы обязательно будем продолжать строительство детских дошкольных учреждений. З узвядзеннем новага дзіцячага садка вырашылі праблему забеспячэння месцамі ў дашкольных установах Оршы. Зараз яны могуць прыняць амаль 9 тысяч дзяцей. І калі ўлічыць, што мікрараён прырастае, ужо зараз паўстае неабходнасць будаўніцтва тут новай школы. У нас как раз неделю назад прошло обсуждение генерального плана в Орше. Мы внесли некоторые корректировки. Для того, чтобы именно имелась возможность расширять и социальную сферу, в том числе и строительство, возможно, если будет идти рост населения, и детскими садами, и школами. Поэтому, я думаю, со временем и здесь, в Заднепровье, дальше будет расширяться жилищный массив. И я думаю, что мы скоро придем к тому, что нам надо будет и детский сад, и школа. Прыгожы будынак арганічна ўпісаўся ў агульную кампазіцыю забудовы мікрараёна. Уражвае і вялікая тэрыторыя дзіцячага садка. Тут размешчаны гульнявы спартыўны комплекс, а таксама інтэрактыўная пляцоўка для вывучэння правілаў дарожнага руху. Інна Кірыенкава, Александр Петровецкі, навіны Орша.